На фінішы рэгулярнай часткі сезону заходні Буг усімі сіламі спрабуе ўтрымаць выратавальнае 8-е месца, якое дае права згуляць у плэй-офф. У чарговых хатніх матчах брастаўчане на сваёй пляцоўцы прымалі маладую, але вельмі амбіцыйную мінскую каманду «Мапід». Перамога канкурэнта ў табліцы. Здавалася, заходні Буг у абодвух матчах аформіць дзве упэўненыя перамогі і павялічыць адрыў ад праследавацеляў. Але зрабіць гэта ў першым матчы гаспадарам аказалася няпроста. У першых двух партыях усё ішло па іх плане. Упэўненая падача, надзейны блок, памылкі суперніка і, як следства, 2-0 пасля 45 хвілін гульні. В первых двух партиях очень примитивно играли в атаке. Абсолютно ничего не выигрывая. Очень много проигрывали, плюс соперник рисковал на подачу. Не получалось. Много элементов, прием, подача, передача. Но после двух партий все начало как-то налаживаться, и поэтому результат заставил себя ждать. Брастаўчане, падобна, раней часу кінулі гуляць. Яны памяркоўна пачалі трэцюю партыю, за што і паплаціліся. «Мапід» знайшоў сваю гульню і ў гэтым сеце быў мацней, а затым і перавёў гульню на тай-брейк. На станоўчых эмоцыях мінчане ў выніку вырвалі перамогу ў доўгім драматычным матчы. Самая основная задача, чтобы они поверили, что они могут что-то сделать. На самом деле, то, что вот на тренировках мы делаем, эти все ключи, так сказать, вот эти вот слова, они говорятся. Просто иногда вот в этом всей атмосфере они про это забывают, напоминаем, и, в принципе, иногда срабатывает. Гаспадары пляцоўкі хутка правялі працу над памылкамі і ў другім матчы не пакінулі саперніку ніякіх шансаў, перамогшы ў 3 партыях. Гэтая вікторыя дазволіла заходняму Бугу застацца на 8-м месцы. Олег Завадскі, Сергей Матвейчук, телерадыёкампанія «Брест».